Калі мы гаворым пра беларускую альтэрнатыўную сцэну новага часу, большасць уяўляе меланхалічны постпанк або інді-рок лацінкай. Але 25 верасня Мандзік выпусціў рэліз, які прымушае цалкам пераглядзець правілы гульні. Альбом M. гэта 13 трэкаў і 37 хвілін чыстага канцэптуальнага хіп-хопу, які даказвае, беларускамоўны рэп не проста жывы, ён эвалюцыянаваў да ўзроўню высокага мастацтва. Я пачуў знаёмы рытм і знаходжу ім сябе, як шалёны краявід, все вібрацыі глынаю, потым вершы напішу і паверх іх зачытаю. Пачнем з формы. Мандзік пабудаваў гэты альбом як паўнавартасны кінематаграфічны аўдыядосвед. Тут няма выпадковых сінглаў дзеля стрімінгаў. Усё пачынаецца з атмасфернага пагружэння ў трэках «Блакіт» і «Зорачка». Праходзіць праз пераломны момант, інтэрлюдзію шлях і выбухае абсалютнай сінергіяй у калабарацыях. Гэта рэп, які не спрабуе капіяваць амерыканскі трэп ці рускі пацанскі стыль. Гэта самабытны, начны урбан-саунд. Пра сотні кіламетраў асвятляю шлях дадому, і ў самым цёмным лесе я не заблукаю, бо гарыць моя надзея, та самая скела. Асобная павага артысту за працу з гасцямі. Мандзік сабраў вакол сябе сапраўдную лігу супергерояў беларускага андэграунду. Хімію з выканаўцам лайтовай на трэках «Блакіт» і «Зарапат» можна адчуць фізічна. А трэк «Хорад П», запісаны разам з «Час лайна», увогуле прэтэндуе на статус галоўнага падземнага хіта гэтага сезону. Гэты біт проста ломіць шыю. Ну і, канешне, глыбокія, амаль нуарныя трэкі «М. і «Дзьму і забіваю» з удзелам Андрэя Курса і Надзеі — гэта найвышэйшая кропка тэкставай рэфлексіі альбома. Темной ночью я гляджу на зарапат, тут так холодно, у восень пошираю телегляд. Чым гэты рэліз чапляе найбольш? Гукам. Мандзік ідэальна балансуе між класічнай рэп-падачай, бруднымі андэграунднымі бітамі і сучаснымі электроннымі ўкрапваннямі. Тэксты, напісаныя лацінкай, гучаць неймаверна мякка, але пры гэтым востра. Ад касмічных метафор «Узнічка» да бытавога, але глыбокага трэка «Дом» і фінальнага маніфеста «Моцны чалавек». Аўтар прэпаруе адзіноту, пошук дому і ўнутраную сілу сучаснага чалавека. Толькі музыка ратуе і не здраджвае ніколі. Калі б вы мяне не чулі, я хіба ўжо б не здолеў. Дзякуй кожнай і кожны, вы ўсе ў маёй сям'і. Нас становіцца ўсё болей, мы расцем нібы грыбы. Альбом M. ад Мандзік — гэта не проста чарговая навінка ў вашым плейлісце. Гэта моцны, дарослы і сталы хіп-хоп-маніфест, які паказвае, як павінна гучаць стыльная беларуская культура сёння. Калі вы дагэтуль думалі, што рэп на гэтай мове — гэта эксперымент, уключыце гэты альбом. Уяўляў, наколькі прыняў правілы гульні, перад іх ізноўку бойку. Гэта доўгая дарога, але ногі яшчэ ходзяць, покі я буду жывы, перашкоды не нагоняць.